Апавяданне 14. Дзіўны кій. Трэці падарожны быў яшчэ малады, вусы і барада ў яго кароткія, мяккія, твар паказваў на моцнае здароўе і добрую памяць. Пачаў ён так: я нічога яшчэ не сустрэў у жыцці такога, што было б вартым асаблівай увагі, але чуў некалькі гісторый, якія апавядаюць у нас у доўгія зімовыя вечары. Адну з іх пра дзіўны кій раскажу пану. Калісьці у багатага чалавека служыў малады працавіты і пачцівы парабак Алешка. Быў ён дбайны, паслухмяны і стараўся ва ўсім дагадзіць свайму гаспадару. Гады 3 праслужыў ён без усялякіх спагнанняў. На 4-м годзе за ўсю сваю працу атрымаў толькі 3 талеры і пайшоў з імі шукаць іншыя службы. Як цяжка жыць на свеце беднаму чалавеку, думаў ідучы. О, калі б я меў грошы, шмат на свеце добрага зрабіў бы. Ёсць людзі, змучаныя старасцю і калецтвам, якія, працуючы, не могуць зарабіць сабе ні грошай, ні хлеба. Я іх забяспечыў бы, каб маглі спакойна жыць да самай смерці. Калі гэтак падумаў, убачыў жабрака. Той быў без рукі, змучаны падарожжам і голадам. Алешка дастаў талер, даў бедаку і пайшоў далей. Прайшоў крыху, яшчэ заўважыў сляпога, якому быў за павадыра 10гадовы хлопчык. Сляпы просіць, каб злітаваўся над яго калецтвам. Алешка дастаў другі талер і аддаў жабраку. Ідучы далей, убачыў 3-го старца, зусім згорбленага, барада і валасы на галаве белыя, як снег, успёршыся на кій, дрыготкім голасам прасіў той міласціну. Алешка выняў апошні талер і, аддаючы яго жабраку, сказаў: бяры мой апошні талер. Сёння ён мне не трэба, але не ведаю, які лёс выпадзе мне заўтра. Не турбуйся за заўтрашні дзень, сказаў жабрак. Аддаю табе гэты кій. Ён служыў маёй старасці, і ты, калі будзеш мець якую-небудзь патрэбу, падымі да неба той канец кія, якім абапіраешся на зямлю. І адразу зробіцца ўсё, што ты захочаш. Сказаўшы гэта, ён аддаў кій, а сам імгненна знік. Алешка доўгі час стаяў задуманы, разважаў пра дзіўную здань у вобліку беднага старца, пра таямнічую сілу кія, які трымаў у руках, і, агорнуты гэтымі думкамі, пайшоў далей. Бачыць перад сабою лес, спавіты дымам, нібы густым туманам, падыходзіць бліжэй, страшны пажар у бары, полымя, гнанае ветрам, запальвае галіны высокіх хвояў, ласі, дзікія козы, ратуючыся ад агню, кідаюцца ў ваду і плывуць на другі бок возера. Сяляне ў роспачы дарэмна спрабуюць утаймаваць імклівае полымя, якое ўжо дасягае палеткаў, пагражае паглынуць усе пасевы. Алешка згадаў старцавы словы і падняў канец кія ўгору. У момант пажар ачах, нібыта заліты вадою. Толькі чорныя клубы дыму падымаліся ў неба. Людзі здзіўлена глядзелі на гэта, а Алешка пайшоў далей. Раптам пацямнела, схавалася сонца ў аблоках,
З-за гор паднялася страшная хмара і закрыла большую частку неба, бесперапынна ўспыхвалі бліскавіцы і стралялі адзін за адным перуны. Падзьмуў ветер, жывёла ўцякала з пашы, страх ахапіў усіх сялян. Алешка падняў кій да неба. Клубы чорных воблакаў ветер разнёс у розныя бакі, і навальніца не ўчыніла аніякае шкоды. Калі сонца паліла ў полі працу земляробаў, высыхала трава на лугах і паплавах, Алешка чароўным кіем выклікаў з далёкіх краёў хмары, і шчодры дождж ажывіў зямлю. Шмат ён дапамагаў бедным і нешчаслівым, і людзі дзякавалі лёсу. Нарэшце Алешка пайшоў у далёкі край, дзе за лясамі, заводамі, за гарамі ёсць велізарная краіна, у якую страшны чарнакніжнік заслаў злых духаў і ператварыў яе ўсю ў жахлівую пустэльню. Колькі дзён і тыдняў Алешка з кіем у руках ішоў далей і далей, мінаў вёскі і гарады, мінуў велізарныя з даўніх часоў некранутыя сахою пусткі і прыйшоў на месца, дзе хавалася ў цёмных лясах вузкая ўтравелая дарога. Там ён убачыў велізарнага асілка. Найвышэйшыя бярозы ледзь маглі вершалінамі дастаць да яго шырокіх рамёнаў. Ён адною рукою выдзіраў з зямлі стагадовыя дубы і, перанёсшы іх на новае месца, саджаў зноў у зямлю. Калі ўбачыў вандроўніка, пагрозліва закрычаў: «Чого ты прыцягнуўся ў гэтыя цёмныя лясы? Загінеш, як нікчэмны чарвяк!» «Я не такі палахлівы, як табе здаецца», — адказаў Алешка і ўзняў канец кія ў неба. Зашумеў лес, і вокам гненна ўпалі велізарныя дрэвы, вырваныя з зямлі, нібыта прайшла па іх страшная бура. Сам асілак, пакараны незразумелаю сілаю, паваліўся, як стагадовы дуб, на дол і попрасіў літасці: «Хто ты? І што робіш у гэтай глухой пустэльні?» — спытаўся Алешка. «Тут недалёка межа царства вялікага чарнакніжніка», — сказаў асілак. «Я дубіня, яго лёкай, вартую гэтыя цёмныя лясы, а цяпер хачу служыць табе. Устань і вартуй лясы, але не нападай на вандроўнікаў, дапамагай ім». Сказаўшы так, Алешка пайшоў далей. Ідзе праз цёмныя бары, бачыць перад сабою толькі хвоі, а над сабою неба. Сустракае толькі дзікага звера. Часам адзываецца здалёку пугач. Калі прайшоў цёмныя пусткі, нечакана адкрылася яго воку велізарная даліна, пасярод якой плыла шырокая рака, зарослая па берагах густым чаротам, і, бегучы з розных бакоў, ліваліся ў яе ручаінай. На высокім беразе сядзеў асілак, падобны да велізарнае скалы. На яго галаве раслі такія цвёрдыя валасы, што ветер не мог варухнуць іх. З-пад носа тырчалі велізарныя вусы. Ён закідаў іх на самую сярэдзіну ракі, выцягваў вялікія рыбіны, што былі яму за ежу. Калі гэтая пачвара ўбачыла Алешку, дык закрычала: «Чаго ты Ну чого ты прыцёгся сюды? Ані човен рыбацкі, ані дзікі звер не пераплывалі гэтыя ракі. Толькі птушкі бяскарна могуць ляцець на той бок. Загінеш тут за свае дурное смеласці». «Я не баюся тваіх пагрозаў», — адказваў Алешка і ўзняў кій у неба. Завірылася вада, і рака, нібыта падаючы з высокіх гор, пачала змываць імкліваю плынню берагі. Паваліўся асілак, як скала, падмытая вадою, скарыўся
і попрасіў літасці. Ты хто? Навошта, жывучы тут адзін, забараняеш хадзіць іншым? Спытаўся Алешка. Тут недалёка мяжа царства вялікага чарнакніжніка. Я пруд яго лёкай. Вартую гэтую рэчку, каб ніхто не пераплываў яе. А цяпер хачу табе служыць. Устань. Можаш лавіць рыбу ў гэтай рацэ, але не чапай вандроўнікаў, не забараняй пераплываць на той бераг, а нешчаслівым дапамагай. А цяпер пакажы, дзе можна перайсці на другі бераг ракі. Калі так сказаў, супакоілася вада, а пруд перакінуў вуз на другі бераг. Алешка прайшоў па ім, нібыта па плывучым мосце, падняўся на высокі бераг і рушыў далей. Неўзабаве ўбачыў ён перад сабою вяршыню велізарных гор, што ўздымаліся над усёй зямлёю, нібыта хмары перад рабінаваю ноччу. Падышоў бліжэй і ўбачыў асілка, які быў мацнейшы і страшнейшы за дубіню і пруда. Гэты волат збіраў горы і скалы ў адно месца і, стаўляючы іх адна на адну, будаваў мур, які быў ужо вышэй за аблокі. Убачыўшы вандроўніка, ён закрычаў страшным бэгрымоты голасам так, што задрыжала ўся ваколіца. Куды ідзеш, небарака? Не пералятае праз гэтае месца ні арол, ні сокал. І воблакі далей не плывуць. Загінеш, як нікчэмны чарвяк. Я не баюся тваіх пагрозаў, адказваў Алешка і ўзняў кій у неба. Абваліліся скалы і горы, скаланулася зямля. Перапалоханы асілак зваліўся на дол і попрасіў літасці. Ты хто? Каму ты служыш, носячы гэтыя скалы і горы на плячах? Навошта трэба гэтая сцяна, вышэйшая за аблокі? Я Гарыня, лёкай вялікага чарнакніжніка, тут мяжа яго царства. Ён не любіць птушак, хмары ветру, хоча патушыць на небе сонца і зоркі, каб была вакол толькі цемра. Але табе само неба спрыяе. Ты мацнейшы за майго гаспадара. А таму я хачу кінуць гэтую цяжкую працу, служыць табе, ісці туды, куды ты загадаеш. Хадзем у царство вялікага чарнакніжніка, будзеш мне там паказваць дарогу. І вось бачыць Алешка перад сабою смутную краіну, дзе знямела ўся прырода, ані звера, ані чалавека. На пагорках узвышаліся руіны старых замкаў, а ў далінах відаць былі нейкія скамянелыя постаці, падобныя ж да жабракоў у сумным одуме. Дзе-нідзе ў тумане стаяць на грудах ніцыя бярозы, а над зацвілаю вадою самотныя вербы. У некаторых мясцінах былі чорныя лясы, але аніводная птушка не абзывалася ў тых лясах. Толькі паўсюль лёталі крумкачы. Чорныя птушкі сабраліся ў чараду і віселі над лесам, нібы чорная хмара. Цёмны туман з усёй прасторы аддаляўся ўсё больш і больш, і з яго ўтвараліся дзіўныя страшныя постаці, нібыта войска на конях плыло ў паветры, як дым гінула воддаль. Што гэта за здані? Спытаўся Алешка. Гэта сілы вялікага чарнакніжніка, якія слабеюць ад ветру, што блукае па свеце. Што гэта за нямыя камяні, якія здалёк нагадваюць скамянелых людзей? То жыхары
гэтае зямлі. Ніцы, бярозы і вербы над вадою, іх жонкі, маткі і сёстры. Ты моцаю свайго кія можаш адчараваць іх. Алешка ўзняў кій у неба. Павеяў лагодны ветрык, неба распагодзілася, разлілося вясенняе святло, зашумеў лес, ажылі дрэв, зазеленелі пекнымі барвамі. Нечакана ў паветры ў гушчарах загучалі птушыныя песні. Людзі, што былі падобныя на камяні, уздымалі рукі і вочы да неба. Ніцы, бярозы ды вербы на берагах рэчак перамяніліся прыгожых кабет і хадзілі па квяцістых лугах, звінелі крыніцы, рэкі ды азёры свяціліся, як люстэркі, вёскі ды замкі напоўніліся людам. Неўзабаве ўвесь гэты край заквітнеў шчасцем і дастаткам. Алешка пасяліўся там, ажаніўся з прыгожай багатаю князёўнаю. Было гучнае вяселле ў палацы, які свяціўся золатам і срэбрам. Сабралася шмат князёў, графаў і іншых знакамітых гасцей. Некалькі дзён і начэй гучала музыка. І я там быў. Мёд, віно піў і весела гуляў. Добрае апавяданне, сказаў Завальня. За 3 талеры, ахвяраваныя жабракам, вызваліў увесь край ад няшчасця і сам стаў шчаслівы. Але яшчэ не поўнач. Можа, што раскажа нам і 4-ы ваш таварыш? Гаспадарчыя клопаты. Рады быў бы распавесці пану да ўзыходу сонца якія байкі або даўнія гісторыі, калі б на душы было спакайней. Не мінулая, а прышласць кранае мне сэрца. Толькі гэтым думкі і занятыя. І цяжка гаварыць пра нешта іншае. Мусіць, чакаеш нейкае бяды, калі так маркоцішся, сказаў дзядзька. Ужо сакавік, блізка вясна, гэтая пара года ў нашым краі не ўсіх цешыць. Сяму таму і ўначы спачыну не дае. Увесну ні адзін гаспадар дбае, каб падчас сяўбы было чым сеяць. Пэўна, і твае клопаты пра гэта. У нас адна бяда не ходзіць, няшчасце з розных бакоў нападаюць на чалавека. Так што ўсё з рук валіцца і няма надзеі калі-небудзь адпачыць пасля цяжкай працы. Мой сын, жывучы цэлую зіму ў горадзе, зарабіў 10 срэбных рублёў. За гэтыя грошы я цяпер у Полацку купіў насення. Дзякуй Богу, маю што пасеяць. Але хто будзе араць ніву? Хто пойдзе на паншчыну? В сям'і толькі 3 мужчыны могуць працаваць. Аднак я сам мушу кожны год выжыльвацца, бо сыноў маіх пасылаюць недзе далёка зарабляць грошы, ад якіх хата не мае аніякага прыбытку. Не ведаю, ці змагу сёлета сам працаваць, бо здароўе дрэннае і сіла слабее, а наняць парабка не маю грошай. Не ведаю, адкуль гэтая хцівасць завялася ў нашым краі, сказаў дзядзька. Паны хочуць мець усе выгоды, а на гэта грошай ніколі не хопіць. Я заўсёды паўтараю ўсім: зямля, толькі адна зямля задаволіць усе патрэбы. На яе павінны звяртаць мы ўсю нашу ўвагу, яе павінны старацца палепшыць. Жылі б, як нашы добрыя гаспадары,
Запоры і з поля маюць невычэрпны скарб, жывуць добра і людзям дапамагаюць. Даўней не было звычаю пасылаць людзей у далёкія краі зарабляць грошы, бо кожны пан меў дукаты ў скарбонцы. І ў сялян было шмат талераў, плацілі падаткі, мелі ўсяго досыць і жылі спакойна. Так і наш стары пан паўтараў часта, каралеўства яму нябеснае, вся воласць яго забыць не можа. Ведаў ён пра кожнага гаспадара ў сваім маёнтку, як хто працуе, як хто рупіцца пра зямлю. Дбаў пра сваіх сялян, заўсёды думаў, як палепшыць ім жыццё. Тады кожны меў увесну столькі насення, колькі яму трэба. У гэты момант пачалі брахаць сабакі на панадворку, і нехта моцна пастукаў у браму. Дядька адразу паслаў парабка адчыніць. Арганісты Андрэй. Адчыняюцца дзверы, заходзіць у пакой Андрэй, увесь зацярушаны мокрым снегам, атрасаючы шапку і адзенне, кажа: «Пахвалёны Езус Христус, мір гэтаму дому. На векі вякоў, аман, і таму, хто гаворыць. Але, відаць, пане Андрэй, сказаў дядька, што на дварэ няма спакою. Ай, няхай Бог бароніць, што там дзеецца. Дождж, снег, ветер, завіруха. Едучы праз лес яшчэ паўбяды было. Але як выехаў у поле, згубіў дарогу і загінуў бы, пэўна, калі б не ўбачыў таго ліхтара, што свеціць цяпер над брамаю пана Завальні. Убачыўшы гэтае святло, дзякаваў Богу, што блізка ўжо порт, дзе можна схавацца ад буры. Я удзячны, што не забываеш пра мяне, сказаў дядька. Гіне зімовая дарога. Хутка прыйдзе той час, калі буду жыць тут як пустэльнік. Рэдка хто мяне адведае. У часе гэтай размовы падарожныя і парабкі ўсе разам пайшлі ў чалядны пакой. Я перапыніў прыемныя забавы. Пэўна, госці апавядалі пану Завальню розныя цікавыя гісторыі. Няхай ужо адпачываюць, сказаў дядька. Вецер шуміць на падворку, цяжка пачуць спеў пеўня, а можа, ужо і поўнач. Яны ехалі па возеры. Думаю, лёд яшчэ моцны. Я цяпер вяртаюся да хаты, і заўтра таксама буду ехаць цераз Нешчарду. Лепей іншай дарогай, хоць гэта і далей, але бяспечней, бо на самы бераг ужо цяжка выехаць. Конь у гэтых падарожных уваліўся ў ваду, ледзь выцягнулі яго ўсе разам. Аднак падарожнаму трэба сагрэцца і пад'есці. Янка, попрасі панну Мальгрэту, каб згатавала госцю вячэру. У мяне ёсць выдатная рыба, сёння прынёс рыбак Родзька. Добры ён чалавек, не забывае пра мяне. Я чуў, нібыта Родзька чараўнік. Пра гэта такая гісторыя ходзіць між людзьмі. Недалёка ад Гарадзецкай гары, дзе рэчка ўпадае ў возера, Родзька часта перад захадам сонца закідваў нерад і заўсёды з поўным чоўнам рыбы вяртаўся да хаты. Адзін рыбак, які жыў там недалёка, пазайздросціў ягонаму шчасцю, паскардзіўся, што Родзька ловіць рыбу ў чужой частцы возера. І такім чынам забараніў яму плаваць блізка каля тых берагоў. Родзька прыгразіў, што пакарае зайздросніка так, што той не толькі ніякае карысці ад возера мець не будзе, але і такое ўбачыць страхоцце, што да веку не забудзе. Так і выйшла. Той рыбак пасля захаду сонца у ціхае яснае надвор'е выплыў на возера і закінуў нерад. Цягне яго з вады, цешыцца і думае, што злавіў добрую чараду ляшчоў,
І тут бачыць у нераце жахлівых пачвар. Велізарныя галовы, вогненныя вочы спіскам і крыкам б'юць скуранымі крыламі па вадзе, а некаторыя ўзляцелі ў паветра і лётаюць над яго галавой. Задрыжаў рыбак, валасы ўздыбіліся, крычаў як вар'ят. Пэўна, выпаў бы з чоўна і патануў. Але суседзі, пачуўшы пранізлівы крык, паспяшалі яму на ратунак. Не вер, пане Андрэй, такім плёткам. Гэта відавочная хлусня. Родзька добры і пабожны чалавек. Я маю пэўныя доказы. Ён новым нератам не пачне лавіць рыбу, аж пакуль ксёнд свянцонаю вадою не пакрэпіць. У святы дзень заўсёды бывае ў касцёле, у Гарбачове і ў расонах. Калі адбываліся набажэнствы падчас юбілею, Родзька як найлепей сябе паводзіў і быў на святой споведзі. Акрамя таго, вядома ўсім, як ён не любіць асташоў, якія выкарыстоўваюць бязбожныя чары ў сваім рамястве. Пасля дзядзька апавядаў пра дачыненне асташоў са злым духам і пра ўсё тое, што чуў пра іх ад Родзькі. Пакуль скончылася размова, сабралі на стол. Павячэраўшы, Андрэй сказаў: «Дзякуючы гаспадару за гасціннасць, перад сном добра было б расказаць што-небудзь цікавае. Але тым часам, а нічога мне на памяць не прыходзіць. Дык ахвярую пану кніжку, цікавейшую і карыснейшую за ўсе апавяданні. Это віленскі каляндар. На гэты 1817 год. Тут прачытаеш шмат разумных рэчаў, карысных і цікавых. Тут ёсць парады гаспадару, тут сакрэты, якіх, пэўна, яшчэ пан Завальня не ведае. Напрыклад, як ахаваць капусту ад вусеняў, як бяліць палатно, як гадаваць свойскіх птушак і як гатаваць воцат, як палепшыць розныя садовыя дрэвы. Апрача таго, ёсць тут загадкі, показкі і апавяданні. Ах, вялікі дзякуй! Гаспадару гэтая рэч вельмі патрэбная. Там пішуць і пра змены надвор'я, хоць і не заўсёды ўдала, аднак жа часам каляндар вельмі дапамагае сваімі парадамі адносна сенажаці і жніва. Але раскажы, пане Андрэй, што значаць гэтыя фігуркі? Бык, леў, рак, паненка, шалі, блізняты. Заўсёды сустракаю іх у календарах, а не разумею, навошта яны тут патрэбныя. Гэта планеты на небе, пад якімі нараджаюцца людзі, і якія маюць уплыў на іх жыццё. А ўрэшце, не ведаю добра, все школы не сканчаў і па небе яшчэ не падарожнічаў. Янка павінен гэта ведаць лепей. У гэтым годзе будзе зацьменне сонца, сказаў дзядзька, чытаючы календар далей. Засьменне сонца людзі прадказваюць, сказаў Андрэй, але не могуць прадказаць тое зацьменне, якое можа акунуць іх сэрцы ў смутак. У нас, ці то ў цябе, ёсць нейкія непрыемныя весткі? Спытаў дзядзька. Вельмі непрыемную вестку пачуў ад ксяндза пракуратара. Сумная вестка, але мушу паведаміць пану Завальню. Дай Божа, каб яна не спраўдзілася. І нешта сказаў па сакрэту. Бачу смутак на дзядзькавым твары, перапынілася размова, доўга ён сядзеў, апанаваны нейкімі думкамі, нарэшце прамовіў. Час ужо і спаць. Можа, прысніцца што-небудзь лепшае.
Ужо, пэўна, поўнач мінулася. Прынеслі ложак у пакой, Андрэй, стомлены дарогаю, хутка заснуў, дзядзька даўжэй, чым звычайна, шаптаў вечернія малітвы і патушыў агонь перад світаннем, калі певень заспяваў другі раз. Ад'езд. Вясна. Веяў цёплы ветрык, грэў сонечны прамень, з кожным днём цямнеючы раставаў на нешчардзе лёд. Пуста на ўсім возеры. У паветры лёталі толькі белыя крачкі, ручаі збягалі з пагоркаў, шумела, заліваючы ўсю абалонь рака, вада пакрывала прыбярэжныя лугі і лясы, высокія бярозы і вербы люстраваліся ў чыстым крышталі, над палямі спявалі жаўрукі, а ўдалечыні адзываліся жураўліныя крыкі. У канцы красавіка зямля ўбралася зялёным кілімам. Ужо пастух выгнаў на пашу статак, ужо араты працаваў да захаду сонца. Ясным днём захаплялі вока пекным краявідам горы і лясы, увечары адзываліся ў гаях птушыныя хоры і чароўныя песні салаўёў, уначы на берагах нешчарды раскладвалі вогнішчы рыбакі, крычалі ў густым чароце качкі і вадзяныя куры. Сярод весялосці прыроды, сярод добрага надвор'я я быў журботны. Мае думкі азмрочыў смутак. Развітваючыся з веснавою роднаю зямлёю, адведваў палеткі і лясы. Будучыня паўставала ў маіх думках, як далёкая, дзікая і страшная пустэльня, дзе мяне могуць спаткаць прорвы, звяры і вужакі. Калі сонца хілілася да вечара, дзядзька, вяртаючыся з поля, паклікаў мяне да сябе і сказаў: «Чаму ты такі змрочны і задуманы? Думаю пра дарогу. Калі ты збіраешся пакінуць наш край, хацеў бы заўтра. Ужо наважыўся, і няхай усё споўніцца хутчэй, апрача таго, такое вясновае надвор'е найлепшы час для падарожнікаў. Не трымаю, калі ўжо вырашыў. Будзеш мець заўтра коня і прыпасы на дарогу, але цяпер, перш чым назусім ад'едзеш з гэтага краю, пабудзь у пана Марагоўскага, пана Сівохі і ў сляпога Францішка. Едзеш у той бок, і ад дарогі недалёка трэба будзе ад'язджаць. Яны любяць цябе, шчыра зычаць шчаслівага жыцця. Раніцай, калі ўсё ўжо было падрыхтавана, пан Завальня сказаў: «Янка, я паўтару табе напамін, які калісьці сам чуў ад свайго бацькі. Ідзі ў свет, шукай сабе долі, любі Бога, бліжняга і праўду. Апека творцы цябе не пакіне. Служачы, будь адданы і працавіты, калі зазнаеш няшчасце, цярпі, у бядзе не паддавайся роспачы, памятай, што на свеце няма нічога вечнага, толькі на небе ад стварэння свету свецяць тыя самыя зоркі і тое ж самае сонца. Калі спаткаеш дзесьці там далёка шчаслівейшых ад нас людзей, калі ў вёсках і ў гарадах у іх заўсёды песні, музыка і вясёлыя забавы, калі ўся зямля нагадвае пышны сад і штогод добра ўзнагароджвае земляробаў, не забывай пра пакуты сваіх землякоў.
Няхай твоя малітва да Бога лучыцца з іх малітвамі. Можа, калі-небудзь і нашыя дзікія бары і лясы загучаць вяселлем. Бог магутны і міласэрны. Праз шмат гадоў, можа, калі-небудзь наведаеш гэты край, ужо, пэўна, не ўбачыш тых старых людзей, з якімі столькі разоў размаўлялі ў маім доме, і мяне ўжо на свеце не будзе. Магілу маю, можа, хто-небудзь пакажа табе. Бывай здаровы і памятай гэтыя мае словы. Праз гадзіну ужо схаваўся ад мяне высокі лес, што акаляў сядзібу майго дзядзькі, схаваліся чыстыя воды і зялёныя берагі возера Нешчарда.